Вітаю вас, шановная аўдыторыя. Маё імя для вучняў, думаю, малавядомае, а вось вашыя настаўнікі беларускай мовы і літаратуры несумненна мяне ведаюць. Многія з іх былі маімі студэнтамі і адназначна ведаюць мае шматлікія працы. Я доктар філалагічных навук, прафесар Гродзенскага дзяржаўнага універсітэта, імя Янкі Купалы, Іван Яковлевич Лепешаў. Ад прыроды я вельмі сціплы чалавек, які ніколі не гнаўся за славай. Я лічу, што калі камусьці будзе патрэбна, ён сам убачыць мае лінгвістычныя дасягненні. Мая юнацкая мара стаць вучоным ажыццявілася. Займаўся я тым, што любіў з дзяцінства, словам. На маім аўтарскім рахунку налічваецца 650 артыкулаў і 47 кніг. Асноўнымі тэмамі маіх навуковых публікацый сталі фразеалогія, парэміялогія, мова мастацкай літаратуры, культура маўлення і стылістыка. Усё жыццё я захапляўся і скрупулёзна вывучаў фразеалагізмы і прыказкі беларускай мовы. Гэта самародкі і самацветы мовы, залацінкі народнай мудрасці. Вынікам шматгадовай працы стаў двухтомны слоўнік фразеалагізмаў. У слоўніку ўсё зроблена ўпершыню і адзінаасобна. Беларускіх аналагаў яму няма. Картатэка слоўніка налічвае каля 100 000 картак цытат. Таксама былі 4 выданні тлумачальнага слоўніка па прыказках. А ў 2014 годзе свет пабачыў этымалагічны слоўнік прыказак. Падобных прац у славянскім мовазнаўстве да гэтага не было. Дзеля сваіх слоўнікаў у пошуках фактычнага матэрыялу я перабраў практычна ўсю аснову мастацкай літаратуры. Ці цяжка гэта было? Скажу проста. Я служыў яе вялікасці навуцы, а яна патрабуе акуратнасці і педантычнасці. Мэту ўсёй маёй навуковай дзейнасці, ды і ўвогуле жыцця я бачыў у адным – умацаваць беларускую мову і зберагчы яе для нашчадкаў. Веру, што маёй радзіме за мяне не сорамна.